Гродна з афіцыйным візітам наведаў часовы павераны ў справах каралеўства Нідэрландаў у Беларусі Паул ван Аствін. Падчас сустрэчы з прадстаўнікамі кіраўніцтва гродзенскага рэгіёна за сталом перамоў былі абмеркаваны перспектыўныя накірункі ўзаемадзеяння ў самых розных галінах. Асаблівую цікаўнасць, як прагучала, у гасцей выклікае развіццё стасункаў у эканоміцы. Так, у 2018 годзе тавараабарот гродзеншчыны з каралеўствам Нідэрландаў склаў больш чым 34 мільёна долараў. Сёння ў вобласці працуе 5 прадпрыемстваў з удзелам галандскага капіталу. Напрыклад, маслаэкстракцыйны завод у Смаргоні. На дадзены момант рэалізуецца інвестпраект па вытворчасці клубніц у Шчучынскім раёне. Па выніках мінулага года аб'ём замежных інвестыцый з каралеўства Нідэрландаў у эканоміку рэгіёна склаў 25,5 мільёнаў долараў. І перспектыва для далейшага развіцця эканамічных адносінаў ёсць. Нидерланды, несмотря на то, что это маленькая страна, но она действительно занимает важную роль в мировой экономике в сфере сельского хозяйства. И на сегодняшний день мы уже сотрудничаем с компанией Биоком. Я думаю, что сотрудничество, которое мы сегодня имеем между нашими народами, между нашими странами, будет продолжаться и будет совершенствоваться. Ёсць патэнцыял для супрацоўніцтва, упэўнены бакі і ў сацыяльнай, і ў гуманітарнай вобласці. Да таго ж, як прагучала на сустрэчы ў аблвыканкаме, цесныя стасункі ў сферы культуры і адукацыі таксама стануць добрым падмуркам для развіцця ўзаемавыгадных стасункаў у цэлым.